Мы, навучэнцы гурткоў Параскева Пятніца і Саламандра Цэнтра творчасці дзяцей і моладзі Еўрыка вырашылі даследаваць адну з самых звычайных, але адначасова загадкавых раслін – крапіву. Наш творча-даследчы праект «Крапіва Экашык» – гэта гісторыя пра тое, як крапіва можа ператварыць не проста ў людзей, а ў добра апранутых людзей. Чаму менавіта яна? Бо крапіва ў беларускай культуры – сімвал стойкасці, здароўя і творчасці. Яна мае багатую гісторыю выкарыстання ў побыце, медыцыне і мастацтве. Мы лічым, што вывучэнне традыцыйных спосабаў апрацоўкі крапівы і іх адаптацыі да сучасных умоў дазволіць стварыць арыгінальныя і экалагічна чыстыя вырабы, якія могуць стаць модным і карысным элементам сучаснай культуры. Каб паказаць, як звычайная крапіва можа стаць сімвалам экалагічнай моды і творчасці, мы прайшлі некалькі этапаў. Першы крок нашай працы – анкетаванне. Мы распрацавалі анкету і правялі апытванне сярод дзяцей, бацькоў і педагогаў цэнтра. Што яны ведаюць пра крапіву? Большасць сказала «пякучы пустазелле», і толькі адзінкі згадалі пра яе лекавыя і тэкстыльныя ўласцівасці. Гэта стала выклікам і матывацыяй – разбурыць стэрэатыпы, вярнуць забытыя веды. Мы выбралі тэму і спланавалі шлях – даследаваннем, анкетаваннем, выбар тэмы, планаваннем. У ходзе асноўнага этапу мы працавалі з навуковымі артыкуламі, энцыклапедыямі, этнаграфічнымі выданнямі, каб стварыць інфармацыю пра выкарыстанне крапівы ў гісторыі і культуры. І каб веды не засталіся сухімі, арганізавалі квест «Пякучы фэст», праз гульнявыя станцыі якога раскрывалі розныя грані крапівы. На практычным этапе мы вучыліся загатаўляць сцеблы, ператвараць іх у валакно. І вось уже з гэтых нітак, якія яшчэ нядаўна былі пякучым пустазеллем, нараджаліся ўпрыгожванні – бранзалеты, каралі, абярэгі. Кожны вузелок, кожны звіток ніткі нібыта распавядае сваю гісторыю пра сілу прыроды, пра мудрасць продкаў, пра творчасць. Наступны крок – творчы этап – стварэнне калекцыі адзення з элементамі пякучых аксесуараў, спляцення традыцый, у якой мы паспрабавалі спалучыць сучасныя формы з народнымі матывамі і экалагічным матэрыялам. Кожная дэталь стала своеасаблівым дыялогам паміж мінулым і сучаснасцю. Строгія лінія і модныя сілуэты гарманічна суседнічаюць з крапіўнымі ўпрыгожваннямі, што нагадваюць пра традыцыі нашых продкаў. Мы хацелі паказаць, што крапіва можа быць не толькі сімвалам сялянскай працы і народных павер'яў, але і крыніцай натхнення для дызайнераў 21 стагоддзя. У нашых аксесуарах яна ператвараецца ў абярэг, у модны акцэнт, у знак экалагічнай свядомасці. У кожным пякучым лісце – моц, у кожнай нітцы – гісторыя, у кожным упрыгожванні – дыханне культуры. У выніку мы даведаліся пра багатыя харчовыя, лекавыя і мастацкія ўласцівасці крапівы, практычна асвоілі тэхналогію атрымання валакна, стварылі ўпрыгожванне і калекцыю адзення з элементамі пякучых аксесуараў, паказалі, што крапіва можа стаць экалагічнай альтэрнатывай традыцыйным матэрыялам. Наш праект папулярызуе выкарыстанне крапівы як экаматэрыялу, натхняе на пошук новых рашэнняў, а таксама вяртае ў культурны абарот забытыя традыцыі. Наш проект «Крапіва Экашык»
паказаў, што нават самая простая расліна можа стаць крыніцай натхнення і экалагічнай моды.